Усім нам, беларусам, неаднаразова казалі пра нашу радзіму, Беларусь. Мы вельмі добра ведаем усе славутасці і дасягнення, але, шчыра кажучы, гэтыя звесткі вельмі агульныя. Давайте поглядим на нашу любимую Беларусь с іншого боку, по другой кропкой погляду. Успомним, з чим у нас у першу чергу асоціюється наша радзіма. Вялікая айчынная вайна. Уявіце, што больш за 80 гадоў таму на тым месцы, дзе вы зараз знаходзіцеся, стаяў салдат або партызан, які і марыць не мог аб тым жыцці, якім мы жывём зараз. Мирное небо, спокойное и утульное, радость, счастье у кожным дні і мгновенні. Тады, у тыя ліхія часы, кожны беларус, пераадольваючы страх, змагаўся за тое, каб жыццё не спынілася. Беларуская зямля нараджае герояў, і мы народжаны на гэтай зямлі сярод іх. А для нас, сучаснай моладзі, кнігі – гэта сцэнарій жыцця. І надаюць мову для таго, каб выказаць няпраўду і музыку для душы, каб ёй супрацьстаяць. Чытайце пра сваё, разважайце пра роднае, думайце пра Беларусь. Але ежа патрэбна не толькі для душы, мы аддаём перавагу сваім айчынным прадуктам, бо сваё гэта экалагічна, смачна, без хімічнай лапшы, для мозга і цела, якасна, чэсна, з гісторыяй. Купляй, апранай, слухай і дзяліся. Пятніца – наш дзень, дзень роднага, свайго. Дзень, калі мы свядома абіраем якасць, смак, стыль і тэхналогіі, створаныя з душой і адказнасцю. Гэта лёгка, прыемна і важна. Роднае, сваё.